Што Лукашенко кажа пра змену ўлады і чаму вяртаецца да вытокаў? Хто тая загадкавая жанчына, якую бачылі ў кампаніі Ірыны Абельскай? І чаму кіраўнік лукашэнкаўскай адміністрацыі загаварыў пра голад? Прывітанне, сябры, гэта наша ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Што за загадкавая брюнетка часта з'яўляецца ў кампаніі Ірыны Абельскай? Альянс расследавальнікаў Беларусі пацікавіўся, што за жанчына суправаджала кіраўніцу лукашэнкаўскай лечкамісіі ў Зімбабве. Гэта Дина Ильдеефи. Яна пластычны хірург і працуе ў вядомых прыватных медцэнтрах Мінска. У кампаніі малодшага сына Лукашэнкі і яго сваякоў па мацярынскай лініі дзяўчыну бачылі яшчэ 5 гадоў таму. У 2019 годзе яна глядзела пляжны футбол у кампаніі Колі і Дмітрыя Абельскага, старэйшага сына Ірыны Абельскай. Абельскі і Ильдеефи – пара. Яны часта з'яўляюцца разам на розных мерапрыемствах. Гэтым і тлумачыцца яе блізкасць да Абельскай, якую Зімбабве назвалі першай ледзі Беларусі. Цікава тут вось што. Прызначаючы учора новага міністра аховы здароўя, Лукашенко даручыў яму пакончыць з кланавасцю сямейнымі дынастыямі. Але варта адзначыць, што Дмітрый Абельскі працуе разам з маці ў лечкамісіі, а брат і сястра Дины Ильдеефи таксама медыкі. Лукашенко вернецца да вытокаў. Сёння ён уручаў дыпломы дактароў навук і атэстаты прафесараў і традыцыйна сабраў іх на салодкі стол з гарбатай. У коле навукоўцаў ён паразважаў пра спецыфіку іх працы і даручыў зазірнуць у будучыню. Па словах Лукашэнкі, кожны беларускі навуковец павінен быць прыхільнікам дзейнай улады, а таксама ў год якасці дбаць пра гэтую самую якасць. Затым жартам і прымаўкамі Лукашенко пракаментаваў выступ спецыялісткі па хваробах вачэй па дарозе міжволі, прынізіўшы рэктара акадэміі кіравання Даніловича. Глаза – это болезнь нашего общества сейчас. У нас не только доктор наук очки одел, у нас дети сейчас все одевают очки. Знаете, с чем это связано? Адрес известен. Не дай бог, но будем обращаться, если что. Тебя первого пошлем. Посмотрим, как будет. Пасля ён паразважаў пра ўсебеларускі народны сход і прызнаўся, што моцна перажывае наконт патэнцыйнай змены ўлады. Таму і надае гэтаму органу шмат паўнамоцтваў, а таксама мяняе розныя дакументы, якія тычацца нацыянальнай бяспекі. Я думаю, а не дай бог, придет человек неземной. Ну и что? И начнем шарахаться с одной стороны в другую или вообще не туда пойдем. Поэтому вот этот орган должен во время вот этого переходного периода, смены поколений, должен быть на страже, он должен видеть, что происходит. Поэтому и военную доктрину, и концепцию национальной безопасности, вопросы войны и мира для нас это важнейший вопрос. Именно там должны решать. Акрамя таго, Лукашенко паскардзіўся, што грошай няма, таму вучоным варта кіравацца адным простым прынцыпам. І гэты прынцып быў сфармуляваны так, што проста не патрабуе аніякіх каментароў. Паслухайце самі. А зачем нам сейчас это надо? Ну зачем это надо и не сейчас, и не завтра, и не послезавтра? Может и надо, но мы запросто можем обойтись пока без этого. Науке надо финансировать то, что нам сейчас надо. У выніку Лукашенко расказаў, што топ-чыноўнікі павінны выкладаць у акадэміі кіравання, у тым ліку і ён. Тут варта адзначыць, што першую адукацыю Лукашенко атрымаў у Магілёўскім педагагічным універсітэце, але гэта было яшчэ ў 70-е гады мінулага стагоддзя. Амаль праз 50 гадоў ён зноў загаварыў пра педагогіку. Магчыма, развагі пра змену ўлады тут таксама не выпадковыя. На дарожку Лукашенко запатрабаваў збіраць моладзь і расказваць ёй праўду пра Беларусь советских часов. Вы должны вокруг себя, тем более вы ректор, собрать ребят, людей, которые должны нести правду, как было тогда, и перекладывать на сегодняшний день. Ни в коем случае нельзя говорить неправду и поступать несправедливо. Чаму ў Беларусі шмат цяжка хворых дзяцей? Праўладная актывістка знайшла нетрывіяльны адказ. Кіраўніца ансамбля чараўніцы і удзельніца марыянеткавага аб'яднання патрыёту Беларусі Паліна Базылёва апублікавала ў сацсетках абвестку пра збор грошай для дзяўчынкі са спінальнай мышачнай атрафіяй. А пасля ударылася ў развагі, чаму цяпер у Беларусі столькі дзетак, якім патрэбная дапамога. Прычына аказалася нечаканай. Віной Базылёва лічыць гендэр-вечарынкі. На іх будучыя бацькі разам з гасцямі эфектна
даведваюцца пол дзіцяці. Напрыклад, лопаюць вялікі шар ці разразаюць торт. Я против этих вечеринок. Против вообще, чтобы беременная женщина до последнего, я за то, чтобы беременная женщина до последнего не афишировала свое тайное положение. Не зря наши предки это всегда делали. Скрывали широкими юбками, широкими платьями. Это все не зря, это все не случайно. Якое дачыненне маюць вечарынкі да генетычнага захворвання, невядома. Факт у тым, што пратакол лячэння спінальнай мышачнай атрафіі ў Беларусі зацвердзілі толькі летась, але дзяржава не фінансуе куплю дарагіх прэпаратаў, у адрозненне ад новых сілавых структур. Таму бацькі разам з валанцёрамі вымушаны абвяшчаць зборы гіганцкіх сумаў. Укол каштуе каля $2 мільёнаў. Пытаннем пошукаў сродкаў для хворых дзяцей маглі б заняцца патрыёты Беларусі, але іх больш хвалююць бясконцыя аўтапрабегі і паходы на хакей з Лукашэнкам. На крайні выпадак антынавуковыя развагі ў соцсетках. Відэа з былым палітвязнем завірусілася ў тык-току. Караценькае відэа з мінскага метро набрала за суткі больш за 4,5 мільёны праглядаў. На ім незвычайныя пасажыры метро, пажылы мужчына і руды трусік. Жывёлу старанна расчэсваюць і лашчаць. Здаецца, што дзядуля нават размаўляе са сваім сябрам. Шматлікія каментатары захапляюцца відэа і мужчынам, але гісторыя мае і сумны бок. Чалавек на відэа Александр Кутас, 61гадовы мужчына, правёў траціну свайго жыцця ў турме і застаўся без дома. Яго часта бачылі ў падземным пераходзе на каменнай горцы ў Мінску з рознымі плакатамі, у тым ліку і з бел-чырвона-белым сцягам. За гэта яго больш за 10 разоў кідалі на акрэсце на запікетаванне, а пасля завялі крымінальную справу. У снежні 21 года ён атрымаў год калоніі. Цяпер Кутаса зноў часта можна сустрэць у падземным пераходзе з рознымі жывёламі. Людзі скардзяцца, што ў мужчына іх кепска даглядае, яны хутка гінуць. Чыноўнік і голад. Кадравыя праблемы ў Беларусі апошнім часам настолькі яўныя, што пра іх не маўчаць нават лукашэнкаўцы. Прычым не хапае не толькі медыкаў. Цяпер Ігор Сергіенка, кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі, прызнаў, што знайсці людзей на высокія пасады апошнім часам цяжка. Ну а што ж ён хацеў, калі яго начальства ставіць лаяльнасць вышэй за прафесіяналізм? Праўда, Сергіенка адразу ж удакладніў, пра кадравы голад гаворка не ідзе. Маўляў, проста ёсць некаторыя праблемы. Лукашенко ўвёў змену ў правілы правядзення рэкламных гульняў. І тут не абышлося без палітыкі. Ён падпісаў указ, згодны з якім забаранілі выдаваць выйгрышы ў такіх гульнях асобам, уключаным у тэрарыстычны спіс КДБ. Нагадаем, у ім ужо больш за 400 грамадзян Беларусі. Цяпер ім не свеціць, напрыклад, кватэра ў розыгрышы ўдачу ў прыдачу. Але гэта не ўсё. Абмежаванне тычыцца не толькі людзей з тэрарыстычнага спісу, але нават і іхніх нашчадкаў. Калі выйгрыш пяройдзе ў спадчыну, то яго атрымаць будзе немагчыма. Міністр інфармацыі Пярцоў прыдумаў, як зрабіць раённыя газеты крыху менш панылымі. Туды на працу возьмуць блогераў. На пасяджэнні брэсцкага аблвыканкама абмяркоўвалася, як ад мясцовых СМІ дабіцца не перадрукаў белты і стэнаграм заяў Лукашэнкі, а асвятлення лакальных падзей і праблем. У рэгіёне ўжо стварылі 2 так званыя медыяхолдынгі – у Брэсце і ў Пінску. Дробныя газеты, якія ў яго ўвайшлі, цяпер павінны пісаць толькі пра мясцовы парадак дня. А для таго, каб завабіць маладзейшае пакаленне, ў раёнкі бяруць працаваць блогераў. Такі ўжо працуе ў газеце «Зара», а другі з'явіцца ў рэдакцыі «Кубрынскага вестніка». Ад заяў Владзіміра Пярцова патыхае крывадушшам. Спачатку з падачы ягонага ведамства сайты ўсіх незалежных рэгіянальных выданняў былі заблакаваныя. Пасля сілавікі іх зачысцілі і прызналі экстрэмісцкімі. Пра лакальныя праблемы проста няма каму стала пісаць. А дзяржаўная прэса гэтым у прынцыпе амаль ніколі не займалася, а пасля 2020 года і тым больш. Хутчэй за ўсё і пад выглядам блогераў у рэдакцыі возьмуць актывістаў БРСМ, якія больш-менш авалодалі тык-токам і выдатна разумеюць, што крокі не ў той бок недапушчальныя. Таму чакаць, што нешта зменіцца, не даводзіцца.
Нацкамісіі па вяртанні далі яшчэ 1 год. Генеральны прокурор Беларусі Андрей Швед абвясціў пра тое, што падрыхтаваны указ Лукашэнкі аб працягненні на год працы камісіі па вяртанні. Меркавалася, што яе будуць пісаць беларусы, якія ўцяклі за мяжу ад пераследу. А пасля выканання ўсіх часам абразлівых патрабаванняў ехаць назад на радзіму. Але нешта пайшло не так. Праца камісіі абярнулася поўным правалам. Па словах Шведа, за мінулы год у яе звярнуліся ўсяго каля 150 чалавек. Вядома, што некаторых гэта не ўратавала ад крымінальных спраў, а некаторыя зноў з'ехалі з Беларусі. Але ж трэба імітаваць хоць нейкую дзейнасць і ствараць ілюзію, што ёсць магчымасць бяспечна вярнуцца. Каб дзейнасць камісіі зусім не была пустой, на яе пасяджэнні разгледзелі звароты 7 футбалістаў, якіх забанілі па палітычных матывах. Сцвярджаецца, што яны шчыра раскаяліся і прызналі свае памылкі, а таксама бралі ўдзел у прапагандысцкіх мерапрыемствах, таму ім дазволілі аднавіць кар'еры. Наполеон давёў да суда. Жыхарка Мінска мінулай вясной прыехала да сваёй маці ў Белаазёрск. Тая купіла торт «Наполеон», але замест крэму паміж слаёў апынуўся кавалак паперы. Хтосьці б выкінуў прадукты, на гэтым гісторыя б скончылася. Але не ў выпадку з прынцыповай мінчанкай. Як піша онлайнер, на наступны дзень яна звярнулася ў бальніцу з болямі ў горле, а пасля пайшла скардзіцца ў краму. Там не сталі аднеквацца, адразу вярнулі грошы і падарылі іншы торт. А вытворца злашчаснага торта прапанаваў 350 рублёў кампенсацыі. Але жанчыне сума падалася замалой, таму яна пайшла ў суд. Але прысуд наўрад ці яе парадаваў, ёй прызначылі ўсяго 40 рублёў. Чым можа скончыцца прыкол у Беларусі? Праблемамі з міліцыяй. 25-гадовы блогер вырашыў паўтарыць эпізод з нашумелага расійскага серыяла «Слово пацана». У вобразе персанажа Кашчэя ён матываваў мінакоў, якія чакалі зялёнае святло на пераходзе ў цэнтры Мінска. Кощей с вами! Все районы здесь! Все районы с нами! Не даем заднюю! Мы команда! Я за всех вас! Вы все за меня! Вперед! Вперед, давай! Перформанс міліцыя не ацаніла. На хлопца завялі адміністрацыйную справу за дробнае хуліганства і аштрафавалі на 600 рублёў. У чым была сутнасць хуліганства, застаецца толькі здагадвацца. Вось такія навіны. Падпісвайцеся, ставьте свае лайки альбо дызлайки і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канечне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Добрых выходных!